Добрый вечер. 10 снежня, пятница. Ва ўсім свеце ў гэты дзень па прапанове Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў адзначаецца Дзень правоў чалавека. На Белсаце падвойнае свята, бо роўна 14 гадоў таму наш тэлеканал распачаў сваю працу. На гэтай святочнай ноце пачынаем. У студыі для вас працуе Ігор Кулей. І ў наступную гадзіну вы даведаецеся пра калійныя спрэчкі ў літоўскім урадзе, рост коштаў на прадукты ў наступным годзе і пра пераможцаў беларускай журналісцкай прэміі «Вольнае слова». У Міжнародны дзень абароны правоў Дом правоў чалавека ў Вільні назваў лаўрэатаў нацыянальнай прэміі праваабарончай супольнасці. Праваабаронцай году сталася Марфа Рабкова, якая зараз знаходзіцца за кратамі і якой пагражае 12 гадоў турмы. Журналістам года названы Дзяніс Івашын, які таксама больш як паўгады застаецца за кратамі. У сваю чаргу ў Варшаве праваабарончы цэнтр «Вясна» і беларускі дом арганізавалі акцыю салідарнасці з палітвязнямі. На месцы падзеі працуе наш корэспандэнт Уладзімір Старыковіч. Добрый вечар і перадаю табе, Уладзімір, слова. Ігор, добрый вечар. Сёння беларускі дом у Варшаве і праваабарончы цэнтр «Вясна» ладзяць акцыю з нагоды угодкаў прынятай дэкларацыі о правах чалавека. Ведаем спадарства, што наколькі актуальнае гэтае словаспалучэнне правы чалавека для беларусаў, для нашай радзімы. Ведаем, што гэтымі акцыямі беларусы Варшавы, Вільні, усяго свету не даюць забываць аб нязнаным раней іх парушэнні у сябе на радзіме. І вось побач з намі знаходзіцца Дмітрый Салаўёў, сябра арганізацыйнай рады праваабарончага цэнтру «Вясна» і арганізатар гэтага мерапрыемства. Калі ласка, Дмітрый, колькі словаў об акцыі і аб гэтай даце ў гісторыі. Гэта дата вельмі важная, таму што па сутнасці это быў першы міжнародны документ, который замацаваў правы чалавека, аб тым, што ўсе людзі роўныя, ніхто не можа быць падвергнуты дыскрымінацыі, і аб тым, што галоўнае ў свеце гэта чалавек, а не дзяржава, і ніхто не можа быць катаваны. І пасля гэтага дакумента ўжо пайшоў шэраг міжнародных дакументаў, на которых ужо мы основываемся ў сваёй праваабарончай дзейнасці, дзе ўжо дакладна прапісана, як мусіць быць забяспечаны дзяржавай правы і свабоды. Это міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах, факультатыўныя пратаколы да яго, которую тым ліку падпісала і Беларусь, але не выконвае. Аб чым сведчыць тое, што беларусы выйгралі сотні справаў у камітэты па правах чалавека ААН. І, напрыклад, ось Леонид Судаленко, который ёсць на плакаце, адзін з вясноўцаў, хто зараз у зняволенні, дапамог напісаць сотні такіх скаргаў у камітэт па правах чалавека ААН. І я ўпэўнены, што калі Леонид выйдзе на волю, ён і працягвае сваю дзейнасць, і зараз працягваюць прыходзіць станоўчыя рашэнні аб тым, што парушаюцца правы беларусаў на свабоду мірных сходаў, на свабоду асацыяцый, на свабоду слова. Гэтую акцыю мы праводзім для того, каб яшчэ раз прыцягнуць увагу да сітуацыі з парушэннем правоў чалавека ў Беларусі, аб тым, што десятки тысяч были затрыманыя, тысячи были катаваныя людзі. Каля 10 людзей, дакладнай лічбы, на жаль, невядомых, былі забітыя. І падчас акцыі некаторыя былі застрэлены і забітыя ў зняволенні, так як Вітальд Ашорак. І зараз мы маем на сённяшні дзень 909 палітычных зняволеных. Мы спрабуем притягнуть до этого увагу. Для этого мы еще показываем здымки, фотоздымки дадзеных политвязнів на экране, как люди, которые в Варшаве пришли просто поглядеть на цветочную иллюминацию, так само звернули увагу. Мы для этого написали по-польску короткое описание, что это за люди, что это политичные зневоленные, за что они сидят, за свою громадскую деятельность. І у нас відбувається обміркування, відбувається така вельми жива дискусія об тим, які критерії признання політичних зневолених. Ну, і ми спробуємо обміркувати, як відбувається процедура признання політичних зневолених, які правоохоронні організації в цьому удзельничають. І людей це вельми цікавить.
Дзякую, Дмітрый, за вашу справу, за тое, што вы робіце і за тое, што не даеце грамадскасці, у прынцыпе, сусветнай забыць аб тым, што робіцца ў Беларусі. Дзякуй. Ігор? Дзякуй вялікі, Владзімир. Як бачылі, з самага цэнтру Варшавы Владзімир Старыковіч, дзе зараз адбываецца ў гэтыя хвіліны акцыя, прымеркаваная да 73-й гадавіны абвяшчэння Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў Дня правоў чалавека. А мы вяртаемся да яшчэ аднаго свята, да яшчэ аднаго важнага дня, які адзначаецца сёння, Белсату 14. Усе гэтыя гады мы былі побач з вамі, нашыя дарагія гледачы, у гарадах і вёсках, з добрымі і кепскімі навінамі, намагаліся быць для вас цікавымі і распавядаць пра тое, што для вас важна. Нязменна адное, мы ніколі не ішлі на здзелкі з сумленнем і на кампрамісы ў пытаннях нязручнай для кагосьці інфармацыі. Менавіта за гэта ўлады нас пераследавалі ад першага дня існавання і працягваюць пераследаваць. Але мы працягваем нашу працу і заклікаем заставацца разам з намі ў вялікай белсатаўскай сям'і. Наперакор усяму нягодам, цкаванню і рэпрэсіям. Мы ўжо 14 гадоў штодня робім сваю працу і працягнем яе рабіць па-беларуску і без цэнзуры. І ў дзень народзінаў нашага тэлеканалу дырэктарка Белсату Агнешка Рамашэўская-Гузы падзялілася сваімі думкамі пра нашу працу, а таксама пра сітуацыю ў Беларусі паразмаўляў з ёй Вітаўт Сіўчык. Ja muszę powiedzieć, że ten rok to jest dla mnie najtrudniejszy rok. Я мушу сказаць, што гэты год быў для нас найскладанейшы год. Гэта бадай найцяжэйшая гадавіна, нават леташняя была прасцейшай. Гэтая гадавіна несумненна цяжкая. Бо што трэба казаць людзям? Людзям можна сказаць: чакайце, напэўна, сітуацыя зменіцца. Дзейнічайце, каб сітуацыя змянілася, але складана абяцаць цуды. Цуды ў грамадскім жыцці здараюцца рэдка. Для мяне, калі я размаўляю з нашымі журналістамі, я памятаю, што некалькі нашых калегаў сядзяць у турме, заплацілі высокую цану за працу. Магу толькі сказаць, што гэта дакладна мае сэнс. Гэта дакладна прынясе плён. Толькі не магу сказаць, калі. Заўсёды прасцей сказаць заўтра. Чакаймо да заўтра. Альбо праз 3 месяцы. Але цяжэй сказаць: верце, што гэта зменіцца. Але не ведаю, праз 3 гады, ці праз 5 гадоў, ці год. Wierzcie w to, że to się zmieni, ale nie wiem, czy to będzie za 3 lata, czy za 5 lat, czy za rok. Po prostu. Згадалі вы пра нашых журналістаў, журналісткі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова, 2 гады калоніі за стрым. Таксама нашыя калегі Владзімір Мацкевіч і аднядаўна Ірына Слаўнікава знаходзяцца у СІЗА. І, уласна, ведаем, што Кацю і Дашу узнагародзілі рознымі прэміямі, у тым ліку яны сталі увогуле еўрапейскімі журналісткамі года. Вось гэтая прэмія, менавіта прыз Еўропа ў Пацдаме, была выдзеленая. Сказалі вы, што гэта высокая цана. І гэта таксама цана для таго, каб тое, што ёсць у Беларусі, заўважылі і на Захадзе, і ў міжнароднай журналісцкай супольнасці.
No, Białoruś zaczęła istnieć w międzynarodowym takim obiegu. To jest bardzo Беларусь też пачала ważne, існаваць у dlatego, że, міжнароднай павестцы. Гэта вельмі важна. gruncie На маю rzeczy, думку, moim да zdaniem, нядаўняга do часу bardzo грамадская niedawna думка на Białoruś захадзе była разглядала przez Беларусь як частку większość Расіі. Такая прыбудова да Расіі, нешта такое малаістотнае, малаважнае. Грамадская думка на захадзе закранала Маскву, а Менск амаль не закранала. Падзеі 2020 года несумненна ўвялі Беларусь на міжнародны форум. Нечакана аказалася, што гэта ўсё ж такі асобная краіна. І гэта для палітыкаў, і для грамадзянаў, і для грамадскай думкі аказалася вельмі важна. 2020 roku. Сярод больш як 900 палітвязняў прызнаных палітвязняў у Беларусі 30 чалавек это прадстаўнікі медыяў, ідзе разгром журналісцкай супольнасці, журналістаў змушаюць да таго, каб яны выехалі з краіны, але 40% насельніцтва Беларусі ўсё ж такі не выйдуць з краіны, якія нас глядзяць, гэта раз. Аднак статыстыка за кастрычнік кажа, што ўсё ж такі большасць глядзіць нас менавіта з тэрыторыі Беларусі, і больш таго, Белсат, які вяшчае на беларускай мове, займае лідарскія пазіцыі ў беларускім YouTube. Спадарні дырэктар, ну, ведаем, што Белсат робіць такую функцыю, якую нават занядбоўваюць дзяржаўныя інстытуты ў Беларусі наконт беларускай мовы. Аднак мы, не гледзячы на розныя тренды, не гледзячы ні на што, паставілі вось на гэту каштоўнасць роднай мовы. І хіба што не памыліліся? Nie, to dla mnie było tak naprawdę oczywistością zawsze. To znaczy... Для мяне гэта было відавочнасцю. 14 гадоў таму, калі мы пачыналі Белсат, мяне пыталі, чаму не рабіць гэты тэлеканал расійскамоўным? Большасць жа беларусаў штодзённа карыстаюцца расійскай мовай. А я адказвала, што яшчэ не сустрэла беларуса, які не разумее па-беларуску. Ведаю шмат каго, хто не гаворыць, але такога, хто не разумее, не сустрэла. У сувязі з гэтым мы можам камунікаваць. А чаму гэта беларуская мова? Бо гэта наш вызначальны знак. Мы адзіны беларускі, беларускамоўны тэлевізійны канал. І калі глядзіш на YouTube, ёсць дзясяткі розных рэчаў па-расейску, сотні, тысячы, дзясяткі тысячаў. Па-беларуску навіны, канкрэтна зробленыя, толькі нашыя. Пераключаеш каналы таксама, толькі адныя навіны на беларускай мове. Гэта было для мяне надзвычай істотна. Na białoruskiej mowie. I to dla mnie było absolutnie fundamentalne. Спадарні дырэктар, сёння адзначаем дзень народнага Белсату, але, як і вы згадалі, часы вельмі цяжкія, невясёлыя для беларусаў цяпер. Ведаю таксама з досведу і вашай сям'і, і уласна вы падчас ваеннага становішча ў Польшчы, калі Польшча была пад камунізмам, былі інтэрнаваныя, таксама вашыя бацькі падпольна закладалі радыё «Салідарнасць», якое менавіта распаўсюджвала незалежную інфармацыю. І тады вось часта параўноўваюць сітуацыю, якая зараз у Беларусі з тым, што было ў Польшчы. Бо і ў Польшчы мільёны выходзілі на вуліцу, сотні тысячаў, аднак потым прыйшло ваеннае становішча, расчараванне і такі, можна сказаць, грамадскі упадак. Усё ж такі, вось якія словы б вы зараз скіравалі для беларусаў, якія таксама застаюцца ў Беларусі і спадзяюцца яшчэ на лепшае? No to, co mogę powiedzieć, to jest to, że na pewno nic, co złe, nie jest wieczne. To można z doświadczenia wiedzieć. Тое, што я магу сказаць, няма нічога дрэннага, што было б вечным. Гэта можна ведаць з досведу. Вядома, цяжка гэта казаць людзям, якія сёння гэта перажываюць. Ну, пачакайце трохі, бо невядома, як гэта доўга будзе трываць. Але я дакладна памятаю, што яшчэ ў 1987 годзе я не чакала, што ў 89 годзе ў Польшчы скончыцца камунізм, а ў 91 распадзецца Савецкі Саюз. У 1987 я выязджала да Злучаных Штатаў. Я прыбыла там 3 гады, і я не ведала, калі я вярнуся на радзіму. А мінула ўсяго 2 гады, пачаліся змены ў Польшчы. Мінула 4 гады, не было Савецкага Саюзу. Я думала, ён будзе ўсё маё жыццё. Не думала, што ён некалі скончыцца. Як гаворыцца ў старым габрэйска-польскім анекдоце, Мойша маліўся да Бога, прасіў даць яму выйграць у латарэі, а Бог яму і кажа: «Мойша, дай мне шанец, купі білет».
Таму заўсёды варта працягваць дзейнічаць у гэтым кірунку. Вядома, гэта вельмі шмат каштуе. Рэпрэсіўнасць рэжыму ў Беларусі вышэйшая ў параўнанні з тым, што мы мелі ў Польшчы. Гэта параўнальна з некалькімі першымі месяцамі ваеннага становішча, можа 3 месяцамі, а потым была дээскалацыя. Праўда, таксама ў тым, што ў 1989 годзе Польшча мела акно палітычных магчымасцяў. Грамадства было гатовае, хацела зменаў, і знешнія абставіны былі гатовыя на гэта. Калі будзе такая ситуация для Беларуси, ciężko сказать, ale dokładnie niekali będzie. Okno możliwości politycznej, to znaczy społeczeństwo było gotowe, chciało zmian i zewnętrzne okoliczności były gotowe na to. Kiedy będzie taka sytuacja dla Białorusi? Trudno powiedzieć, ale na pewno kiedyś będzie. Все ж таки будем спадзявацца на лепшае, будем трымацца разам дзеля таго, каб правы чалавека ў Беларусі запанавалі, дзеля таго, каб была вольная інфармацыя, каб не было палітвязняў, каб нашы калегі выйшлі на волю. Спадарні дырэктар, Вельмі чакаем. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Дзякуй. А ў студыі з'явілася Валярына Кустава, аўтарка і вядучая нашага хіба найбольш аптымістычнага праекту апошняга часу. Валярына, добрый вечар, прывітанне. Прывітанне, са святам цябе. І дзякую і цябе са святам. Слухай, ну сапраўды за апошнія 1,5 гады у нас на Белсаце вельмі шмат праектаў, якія звязаныя з рэпрэсіямі. Усе яны распавядаюць пра болі, які жах, які перажылі беларусы. У тым ліку сёння стала вядома, што адзін з нашых праектаў яшчэ стаўся пераможцам вольнага слова. Гэта вось мне яшчэ пашанцавала. Там, канешне, это набор жахлівых гісторыяў людзей, якія перажылі катаванне ў турмах. І тут у цябе з'яўляецца ідэя, як вось гэты ціск, які ўлады аказваюць на беларусаў, як яго аздобіць нейкім пазітыўным кантэкстам, як яго афарбаваць у аптымізм, а не ў песімізм. Распавядзі крыху, калі ласка. Я б нават сказала, як ператварыць у сілу тое, што адбываецца з намі. Ідэя гэтай праграмы, якая ўжо хутка год, напэўна, як ідзе, была першапачаткова ў тым, каб расказваць гісторыі пацярпелых рэпрэсаваных беларусаў, сем'яў палітвязняў, і каб гледачы самі адгукаліся і дапамагалі і здзяйснялі жаданні гэтых самых рэпрэсаваных пацярпелых беларусаў. Колькі вам удалося ўжо людзям дапамагчы? Колькім? Ну, гэта некалькі дзесяткаў, можа, 30 чалавек недзе, я не лічыла, але справа ў тым, што частка людзей ідзе па-за праграмай, якім таксама атрымліваецца ў нас дапамагчы. Просто не ўсе хочуць афішавацца, так? Але я вельмі цешуся, што гледачы Белсату адгукнуліся і ніводнага героя не пакінулі з няздзейсненым жаданнем. То бок усе нашы героі, якія з'яўляліся, яны атрымалі вось гэта здзяйсненне свайго маленькага цуду. Я вось перакананая, што ствараючы маленькія цуды адно для аднаго, мы ў выніку ствараем вялікі цуд для нашай будучай вольнай Беларусі. Тут трэба было патлумачыць нашым таксама гледачам, у чым канцэпцыя праграмы, таму што, магчыма, не ўсе знаёмыя. Значыцца, ёсць рэпрэсаваныя беларусы, сем'і. Яны расказваюць сваю гісторыю, што з імі здарылася, што адбылося. Гэта заўсёды балюча і складана. І напрыканцы вось гэтага першага выдання яны загадваюць жаданне. Любое жаданне. Напрыклад, я не ведаю, Воля Севярынец загадала, што яна хоча няню для Францішка, вось яго акурат паказваюць на фоне. Для сына Паўла Севярынца, які зараз у вязніцы знаходзіцца. Так. І мы расказалі пра гэтае жаданне, і да нас на адрес і да яе адгукнулася каля 3-4 десяткаў асобаў, якія хацелі стаць няняй. У нас быў нават кастынг гэтых асобаў, і ў выніку яна выбрала тую дзяўчыну, якая найбольш спрыяльная, беларускамоўная, якая па душы прыйшлася, і яна засталася, і цяпер яна таксама гадуе Францішка разам з Воляй. І такім чынам, што кожная сям'я загадвае нейкае жаданне. Там Ірына Спірына, напрыклад, загадала, у яе не было магчымасці кампенсаваць усе судовыя выдаткі, так? І знайшліся людзі, якія ёй перадалі, кампенсавалі. Хтосьці, вось сям'я, якая зараз мы вырашаем гэтае пытанне, сям'я
маці засталася з 3 дзеткамі, а тату пасадзілі за ягоныя каштоўнасці, за пазіцыю, за свабоду, і малодшаму дзіцёнку трэба інвалідны вазок. І вось мы назбіралі гэтую суму таксама, і неўзабаве будзе выданне, дзе гэты вазок дайшоў. То бок ясна, што упершае, што гэта трагедыя, гэта драма кожнай сям'і, але калі бачыш, што сотні людзей адгукаюцца на тое, каб дапамагчы, каб паспрыяць, адна пенсіянерка, не ведаю, у яе няма грошай, яна кажа, я хочу сшыць павязкі для палітвязняў, каб ім святло не свяціла ноччу, каб яны маглі спаць. І яна сваімі рукамі такія мяккія, з пахам лаванды, прыемныя, перадала кожнай гэтай сям'і. А хтосьці кажа, я вот хочу реально буйное жаданне сям'і ажыццявіць. І вось неўзабаве нават павязем на мора сям'ю, якая праходзіць па пінскай справе, тата і мама за кратамі, бабуля вывезла ў Варшаву ўнукаў, і вось знайшоўся чалавек і каманда, якія хочуць прафінансаваць адпачынак, рэабілітацыю для іх. То бок кожны ўнёсак ад вось гэтай павязкі да вазка інваліднага набыцця, ці канапы, ці, напрыклад, пакрыцця выдаткаў за судовыя вось гэтыя цяжбы, то бок усё гэта кампенсуецца. Заўсёды знаходзяцца людзі, якія... Лозунг праграмы «Твоё беларус беларусу беларус». Так, і беларус беларусу гэта любоў, падтрымка і перамога. І перамога. Слухай, мяне ўразіла з тых гісторый, якія я бачыў, уразіла гісторыя сям'і, якая вельмі хацела пачуць музыкаў, патрапіць на нейкі канцэрт, і вы прывялі да іх гурт дадому, яны заспявалі для іх дамашні канцэрт. Это было вельмі таксама ўзрушальна такая гісторыя. Але што з гэтым праектам далей? Бо ён раней здымаўся ў Беларусі, можна было гэта рабіць з сем'ямі Беларусі, сёння гэта даволі небяспечна. Як з гэтай сітуацыі выходзіць? У нас выходзяць выданні з Беларусі, працягваюць входзіць і чаргуюцца. У нас ёсць выданні з Украіны, у нас ёсць выданні з Польшы, прычым з Беласток, Варшава, Гданьск, Гдыня, Уроцлаў. Да, гэта ўсе беларусы, якія выехалі. Камусьці трэба тэрмінова, аперацыя пашкодзілі. Таксама ўжо знайшліся людзі, якія прафінансуюць, неўзабаве выйдзе праграма. І то есть гэта ўся Польшча, рэпрэсаваныя беларусы, якія з'ехалі. Гэта Украіна, і зараз таксама мы плануем на Літву і на Грузію. Таксама там пачаць здымаць гісторыі і дапамагаць людзям. І ў Беларусі працягваюцца таксама здымкі і нашая праца. І проста трэба ставіць помнік гэтым суперменам з маёй камандай, якія працягваюць працаваць у Беларусі. Выдатна, што мы яшчэ паказваем нашых гледачоў таксама ў тым ліку, якія, магчыма, удзельнікі гэтага праекту. Самы аптымістычны праект апошніх 1,5 гадоў на нашым тэлеканале. Валярына Кустава, аўтарка праекту «Беларус беларусу». Глядзіце, калі ласка, на канале Белсат Лайф. Можна бачыць гэтае выданне. А таксама кожную пятніцу цяпер выходзіць. Кожную пятніцу. Раней было па чацвяргах. Так што дзякуй табе, Валярына, за гэтую размову. А мы працягваем нашае выданне. Сёння ў Вільні адбылося абвяшчэнне пераможцаў журналісцкага конкурсу «Вольнае слова». Я вось ужо ўзгадаў крышачку. Белсатаўцы занялі 3 першых месцы з 5 магчымых. Першае месца ў інфармацыйным жанры атрымала наша калега палітзняволеная Кацярына Андрэева за рэпартаж «З рукамі за спінай». Стась Івашкевіч заняў першае месца ў аналітыцы і мастацкай публіцыстыцы за матэрыял прызнання інсайдераў пра фальсіфікацыю выбараў. Таксама першае месца ў мастацка-публіцыстычным жанры ўзяў праект Белсату «Мне яшчэ пашанцавала». Ёсць у нас і другое месца ў расследаваннях. Вольга Ратмірова за цыкл матэрыялаў пра карупцыйныя схемы ў медыцыне, а таксама трэцяе месца ў мастацкай публіцыстыцы атрымала Ганна Галёта за нарыс, як Ніна Багінская тлумачыць паводзіны сілавікоў. Если посмотреть на список политзаключенных, которых в Беларуси на сегодняшний день уже 909 человек, то 31 из них – это политические заключенные, наши с вами коллеги, журналисты. Заявление о признании их политзаключенными содержит формулировку, что суть их преследования – это преследование за реализацию именно свободы слова. Если что-то было хорошее, что можно выделить, это вот именно солидарность. И эта солидарность, это, кстати, была не только солидарность внутри цеховая, не только солидарность журналистов, а они на самом деле забыли
в какой-то степени и про конкуренцию между изданиями. Они вместе ходили на митинги, их там вместе арестовывали, они вместе стояли около тюрем или около судов в ожидании своих коллег, вместе освещали судебные процессы. Это один из самых сильных конкурсов за все время существования вольного слова. И уровень представленных работ был такой высокий, что членам жюри было крайне сложно оценивать и выставлять оценки. По силе подачи, по степени верификации, по информационности и так далее, тексты соответствуют самым высоким журналистским стандартам. Суд у Санкт-Петербургу працягнуў арышт 24гадовай беларусцы Яне Пінчук да 30 красавіка. У лістападзе віцеблянку затрымалі на запыт беларускіх сілавікоў, якія дамагаюцца яе экстрадыцыі. Органы абвінавачваюць дзяўчыну паводле 5 артыкулаў, нібыта за адміністраванне гэтак званых экстрэміскіх каналаў. З намі на сувязі Микита Сафронов, жаних Яны Пінчук. Добрый вечер, Никита. Здравствуйте. Вашей невесте продлили сегодня содержание под арестом. Вы можете объяснить, что это обозначает на практике? Я боюсь, что нет, потому что я все-таки не юрист, который ведет наше дело. Поэтому, это скорее ожидаемое мера пресечения. Но приближает ли это экстрадицию или нет? Это как-то свидетельствует о том, что что-то случится там? Это повышает вероятность экстрадиции или уменьшает ее? Я думаю, это никак не связано с экстрадицией, потому что Российская Федерация обязуется по Минской конвенции содержать людей, которые преследуются там, вот, на данный момент в Беларуси, как моя Яна. И мера пресечения, я думаю, никак не связана с экстрадицией в плане того, что ее вынесли до 30 апреля. Вы знаете, у нас есть еще высказывание адвоката Яны. Давайте послушаем вот как раз про юридические тогда аспекты, и потом еще с вами продолжим разговор. К сожалению, белорусская сторона все, что предоставила, это постановление о привлечении в качестве обвиняемой. Там не указывается, как и ранее, мы об этом уже не раз говорили, не указывается никаких конкретных действий со стороны Пинчук, в которых бы можно было напрямую усмотреть то, что ей вменяется. Скажите, вы работаете с какими-то правозащитниками в России, чтобы отменить экстрадицию Яны? Я знаю, что таких случаев в России, они не единичные, их несколько, и не удается, очень часто не удается как раз отменить эту экстрадицию, то есть отправляют людей в Беларусь. Да, конечно, мы работаем с правозащитной организацией, которая уже не раз занималась вопросами экстрадиции белорусов и с адвокатами, которые, то есть... Именно по этой специальности. Естественно, это не просто какой-то сторонний адвокат, который не понимает, что делать в такой ситуации. Мария очень квалифицированный специалист, которая четко знает, что нам делать, и помогает нам держаться, и помогает держаться Яне. Она как-то оценивает шансы, потому что дело политическое, и это понимают, я думаю, и в России, российский суд тоже понимает, что это дело политическое. Шансы. Я боюсь, что лучше узнать, наверное, у Марии, какие шансы, потому что я точно не могу оценивать эту ситуацию. Мы же с вами прекрасно понимаем, какие шансы между соглашением России и Беларуси. Это страны, которые дружат, это союзные государства. Поэтому судить о шансах довольно-таки проблематично сейчас. А есть ли какие-то сроки тоже вот этого решения? Сегодня уже можно предположить, на основании хотя бы других похожих дел? Подобных дел, мне кажется, в России не было еще. Никогда не судили девочку. Есть хотя бы боксер, который тоже уехал на территорию, белорусский боксер, который уехал или борец, простите, Кудин, да, вот, который уехал на территорию России, которого тоже добивались экстрадиции. Я все-таки считаю, что нельзя сравнивать дело Яны и Алексея Кудина, потому что Кудин — это все-таки звезда спорта, и я думаю, что решение по Кудину все-таки принималось в самых высших кабинетах. Спасибо большое вам, Никита, за этот комментарий. Будем следить за этим делом, тоже информировать. Доброго вам вечера. А мы
Працягваем наше выданне. Журналістка Ірына Слаўнікава была затрыманая ў Менскім аэрапорце, калі яны з мужам вярталіся з адпачынку. Абодвых так званы суддзя Першамайскага раёну Максім Трусевіч прысудзіў да 15 сотняў арышту, нібыта за захоўванне матэрыялаў, якія былі прызнаныя экстрэмісцкімі. Наступныя 15 сотняў Ірына атрымала ўжо па абвінавачанні ў дробным хуліганстве. Напрыканцы лістапада стала вядома, што Ірына Слаўнікава стала падазраванай па крымінальным артыкуле аб арганізацыі масавых закалотаў. Зараз наша былая калега знаходзіцца ў СІЗА нумар 1. Мы не забудзем ніводнага палітвязня. Ірына Слаўнікава ў нашай традыцыйнай рубрыцы «Жыве». Я вас усіх люблю. Падчас працоўнага візіту Святланы Ціханаўскай у Варшаву лідарка дэмакратычнай Беларусі і прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда сустрэліся з прадстаўнікамі беларускай дыяспары. Сустрэча прайшла ў рэзідэнцыі прэзідэнта гістарычным палацы Бельведэр. Пасля ўрачыстых прамоваў абодвух лідараў сабраныя пачулі спевы вольнага хору, а таксама дзве песні ў выкананні Лявона Вольскага. Шановне спадарство, президент Республики Польша, спадар Анджей Дуда и лидерка демократичной Беларуси, спадарыня Светлана Тихановская. Jako dziecko pamiętam stan wojenny, aresztowania, wozy pancerne na ulicach, wojsko i milicję. Як дзіцяці я памятаю ваеннае становішча, танкі, міліцыю. У гэтым змаганні два нашыя народы стаяць побач. Некалі сённяшнія клопаты застануцца ў мінулым, і мы будзем з гонарам успамінаць гэтыя дні. Вызваленне вязняў сумлення – гэта наша агульная справа. Życzę wam, żebyście mogli wrócić do swojej ojczyzny uczynionej waszą ręką wolną, demokratyczną, niepodległą i suwerenną. Але перадусім жадаю вам, каб вы маглі вярнуцца ў Беларусь, у краіну, якая будзе учынена вашай рукой, вольную краіну і суверенную. I żeby rzeczywiście za waszą sprawą zwyciężyła demokracja. І каб вашай справай перамагла дэмакратыя. Żebyśmy mogli otworzyć granice. Каб мы маглі адчыніць мяжу. I cieszyć się waszą radością wspólnie. І цешыцца вашай радасцю супольна. Niech żyje wolna, demokratyczna, uczciwa, suwerenna Białoruś. Niech Pan Bóg ma w swojej opiece Polskę, Rzeczpospolitą Polską i Białoruś. Niechaj żyje wolna, sumlenna Беларусь і спадар Бог мае у сваёй апецы Польшчу і Беларусь. Что ж, змяняем крыху перспектыву нашего выдания. До конца году застаюцца 3 тыдні, і хіба надышоў час падводзіць ягоныя эканамічныя вынікі, а таксама глядзець, што нам прынясе год наступны. Зробім гэта разам з эканамістам Львом Марголіным. Добрый вечар, спадар Леў. Добрый вечер.
Ну так уступна з вами будзем падсумоўваць сёння. Вядома, што статыстыкі яшчэ, магчыма, ніякай няма вялікай, бо яна будзе ўжо апублікаваная пасля ў наступным годзе па выніках агулам 21 году. Але давайте пачнем з галоўнага. Ці ўдалося ў гэтым годзе беларускаму ўраду ўтрымаць інфляцыю, кошты на тым узроўні, на якім яны абяцалі? Ну, не ўдалося, можна прямо сказаць ужо, хоць год яшчэ не скончыўся, але запланаваныя 5% ператварыліся ў 10%, і гэта толькі па афіцыйнай статыстыкі. Калі браць тыя тавары, якія карыстаюцца найбольшым попытам, то тут рост коштаў значна большы, нават чым 10%. А чаму так атрымалася? Якія прычыны? Экспарт у нас расце проста нейкім спрынтарскім тэмпам. Урад у захапленні, наколькі Беларусь у гэтым годзе нарасціла экспарт. Заробкі таксама нібыта растуць, пра гэта кажуць. Ніякіх складанасцяў, цяжкасцяў няма, санкцыі, кажуць, не працуюць. Прынамсі, так кажуць у Менску. Вось, у чым тады прычына? Вось якраз справа ў тым, што заробкі растуць, а расце толькі экспарт, унутраная вытворчасць расце не вельмі, а ў некаторых выпадках, што датычыцца, скажам, сельскай гаспадаркі, яна скарачаецца. І таму скарачаецца прапанова тавараў, больш тавараў завозіцца па імпарту, а яны больш дарагія, і тым самым растуць кошты на гэтыя тавары. Вось якраз на прадукты харчавання яны ўзраслі больш за ўсё, бо і ўраджай зернавых, і ўраджай бульбы, і вытворчасць свініны, яны ўсе знізіліся ў параўнанні з мінулым годам. А заробкі растуць, таму ідзе інфляцыя. То бок заробкі растуць не разам з, прабачце, як гэты тэрмін навуковы ўвесь час зараз. Прадукцыйнасцю працы, дакладна. То бок людзі працуюць так жа, як працавалі раней, але атрымліваюць за гэта больш грошай. Але мне здаецца, што вось вы ўзгадалі таксама пра тое, што ў нас імпарт дарагі. Мне здаецца, што ўрад вырашыць гэты момант, таму што контрсанкцыі на $500 мільярда, якія абвешчаныя, яны якраз і закліканыя спыніць гэты імпарт з заходніх краінаў. Будзем звяртацца цяпер да іншых краінаў, саюзных нам, прыязных, там, можа, будуць іншыя кошты. Як, на вашу думку, паўплывае гэта станоўча нейкім чынам на кошты, інфляцыю, ці не? Вось гэтыя контрсанкцыі. Не, гэта ніякім чынам не можа паўплываць станоўча на сітуацыю, бо калі бізнес працуе сам па сабе, ён выбірае найбольш выгадныя маршруты, найбольш выгадных пастаўшчыкоў, і таму прадукцыя атрымліваецца больш таннай. Калі прыйдзецца шукаць нейкія абхадныя шляхі, мяняць лагістыку, больш блізкія краіны мяняць на больш далёкія краіны, а Беларусь жа не такі вялікі імпарцёр, каб, скажам, там вазіць сотнямі тысяч тонн. Это будуць партыі ўжо па азначэнню меншыя, і таму яны абавязкова будуць больш дарагія, чым былі раней. Таму, можа, ураду неяк і ўдасца разам з бізнесоўцамі вырашыць праблему, каб не было пустых паліц у крамах, але ўжо таннейшымі тавары не будуць, гэта адназначна. А вось давайте з вами паслухаем, што ў нас казаў так званы старшыня Савету міністраў Роман Галоўчынка, таму што ён выказаўся на гэтую тэму. Пры фармаванні таварных групаў, што трапляюць пад эмбарга, мы зыходзілі з тых пазіцыяў, якія могуць закрыць айчынныя вытворцы. Пад эмбарга не трапіла рыба, рыбная прадукцыя, у адрозненне ад Расіі мы не маем доступу да мора. Натуральна, туды не трапілі такія адчувальныя пазіцыі, як дзіцячае харчаванне, спецыяльнае харчаванне для людзей, якія маюць пэўныя хваробы. Тут, конечно, такі яшчэ момант ёсць даволі спрэчна. Мы не маем выхаду да мора, але, наколькі я памятаю, Беларусь мае флот якраз рыбалоўны свой нейкі ўласны. Хіба недзе там у Расіі ёсць, але добра, пакінем гэты момант. Сёння азадачыліся таксама мандарынамі і хурмой. Можа, вы бачылі гэтыя выказванні чыноўнікаў.
про тое, што мы набываем большасць фруктаў якраз з еўрапейскіх краінаў. Гэта Іспанія, Італія, Партугалія. І якім чынам гэтае прадуктовае эмбарга з боку Беларусі можа паўплываць на кошты. Абяцаюць, што нічога не зменіцца. Вось менавіта фрукты, на ваше меркаванне. Беларусы ў 22-м годзе будуць мець доступ да танных фруктаў, ці будзе горш сітуацыя? Ну, ведаеце, якраз фрукты і гародніна – гэта самы такі вялікі сектар з тых тавараў, якія падпалі пад санкцыі. Бо тое, што датычыцца замежнага мяса, малочных прадуктаў, то гэта больш, напэўна, заўважаць наведвальнікі рэстаранаў такой вышэйшай цанавой катэгорыі. Іншае, ну, я магу судзіць толькі па сабе, але я не вельмі часта бачу ў нашых крамах нейкую імпартную, акрамя расійскай, ялавічыну ці свініну, і малочныя прадукты, сыры толькі бачу з Літвы і з Польшы, але яны таксама больш дарагія, чым беларускія. Таму гаворка і ідзе менавіта праз фрукты і гародніну. І я ўжо казаў, што танней яны так дакладна не стануць, яны стануць даражэйшыя. Але вось што мне зацікавіла. Чамусьці, калі мы ўводзім санкцыі супраць краінаў Еўразвязу, іншых краін свету, мы, напэўна, павінны былі б, ну, я маю на ўвазе так званы ўрад, мы павінны былі б, напэўна, казаць пра тое, якія страты панясуць нашыя партнёры, як яны пашкадуюць, што з намі размаўлялі не так, як трэба. А мы чамусь увесь час гаворым пра тое, ці застанемся мы без ежы, ці будзем мы плаціць больш, і наколькі будзем плаціць больш. Ну, гэта беларускаму і нашаму гледачу таксама ў першую чаргу цікава. Цікава, ці заўтра, калі пойдзеш у краму беларускую, ці не апынецца так, што ты не можаш ужо набыць мандарынаў для святочнага стала, таму што яны такія дарагія, як мы памятаем. Гэтыя здымкі, фотаздымкі з гэтымі коштамі зімой на некаторыя там маліны, напрыклад, я памятаю, там сумасшедший кошт, там 30 хіба рублёў за кошачак маленечкі, такі кошачак этой маліны, выстаўляліся гэтыя фотаздымкі ў інтэрнэт. Вось пра гэта хвалюемся. А, дарэчы, калі казаць пра заходнія краіны, 500 мільёнаў – гэта адчувальныя ўвогуле аб'ёмы для іх. Мы памятаем таксама санкцыі, расійскія контрсанкцыі 2014 года. Вось там былі, я памятаю, адчувальныя, але хіба і тады еўрапейскія краіны неяк выкруціліся з гэтага? Ну, тады яны, можа, хоць трошкі адчулі гэта, а тое, што датычыцца Беларусі, дык я вам толькі прывяду дзве лічбы, а высновы хай робяць нашы гледачы. Вось сума тавараў, якія падпадаюць пад санкцыі, недзе $500 мільярда, 500 мільёнаў. На самой справе гэта будзе нашмат меней, таму што прадугледжаны ж нейкія квоты, камусьці будуць дазваляць нешта сюды завазіць з тых падсанкцыйных тавараў. А вось сукупны экспарт тых краін, якія мы хочам пакараць, ён складае $5 трыльёнаў. Гэта значыць у 10 000 разоў болей, чым тое, чым мы хацім іх пакараць. Ну, это камарыны ўкус. Камарыны ўкус, канешне. Спадар Леў, можа яшчэ пытанне наконт, вось сёння прачытаў, занепакоіла. З прадуктовага кошыку выключаць у наступным годзе частку тавараў, між іншага мясныя вырабы, там каўбасу. У вас ёсць адказ на пытанне, навошта гэта робіцца? Ну, ёсць адчуванне ў мяне, прынамсі, што робяць, каб зрабіць выгляд, што ў Беларусі якасць жыцця не мяняецца, бо на гэтыя прадукты будзе расці кошт, і яны выключылі, каб сума гэтага прадуктовага кошыку не расла так хутка. Ну, тут трэба разбірацца, тут можа быць яшчэ і такая дадатковая акалічнасць, што ад прадуктовага кошыку, ад яго коштаў залежаць некаторыя пасобі, дапамога некаторая, і таму, можа, гэта робіцца для таго, каб не павялічваць памер гэтай дапамогі, калі будуць кошты на гэтыя тавары расці. Ну і, безумоўна, гэта знізіць афіцыйную інфляцыю, бо
Одно тыя тавары, па якія мы ходзім у краму, і другое тыя тавары, якія дзяржава закладае вось у гэты кошык, каб па іх адсочваць ўзровень інфляцыі. Гэта маніпуляцыя статыстыкай? Безумоўна. Дзякуй вам вялікі за гэтыя адказы. Леў Марголін, эканаміст, быў маім гаспадарства госцем у студыі Белсату. Добрага вам вечару. Я толькі яшчэ хачу на ўздагон гэтай тэмы гледачам сказаць, што ў 2021 годзе пенсіі ў Беларусі былі праіндексаваныя толькі адзін раз у верасні. І тое іх праіндексавалі на такі ўзровень, што інфляцыя, па сутнасці 10%, вось пра якую узгадываў спадар Леў, яна з'ела гэту індэксацыю, то бок ніякага павышэння рэальнага пенсія ў гэтым годзе ў Беларусі не было, а на наступны год чыноўнікі кажуць, ну паглядзім, як беларусы будуць працаваць добра, будзем павышаць, не будуць працаваць добра, не будзем. Закрываем эканамічную тэму, вяртаемся да Святланы Ціхановскай, якая выступіла з прамовай на саміце за дэмакратыю, дзе сабраліся сусветныя лідары. Саміт арганізаваны прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі Джо Байденам. Беларуская лідарка казала пра рух за перамены, палітычныя рэпрэсіі, незаконныя судовыя выракі, а таксама задала свае пытанні сусветнай супольнасці. Я не разумею розніцу паміж словамі «мы вельмі глыбока моцна занепакоеныя», а таксама надзвычай сур'ёзна заклапочаныя. Я таксама не магу зразумець, як хаўрус бандытаў здолеў тэрарызаваць усю Еўропу, захапіўшы самалёт і падманваючы мігрантаў. Чаму гэтыя злодзеі дагэтуль яшчэ не атрымалі аніякага істотнага адказу на свае бесчалавечныя ўчынкі? Не так даўно адзін прэм'ер-міністр на сустрэчы сказаў мне: «Мы зрабілі ўсё, што маглі, але нічога не спрацавала». І ў ягоным голасе былі расчаравання ды стома. На жаль. Але беларусы не могуць сказаць: «Мы зрабілі ўсё, на што здольныя, і нічога не дзейнічае. Мы не можам вярнуцца дадому. Наш дом у нас аднялі. І пакуль мы яго сабе не вернем, мы не можам спыніцца». Шаноўнае спадарства, падтрымка дэмакратыі, падтрымка беларусаў – гэта працэс, а не аднаразовая акцыя. Міжнародная супольнасць значна больш моцная, чым выдае з сябе. Апошнія 18 месяцаў я імкнуся зразумець, чаму дэмакратычныя краіны такія расслабленыя. Калі б яны аб'ядналіся, гэта была б самай магутнай сілай у свеце. У іх велізарныя эканомікі, у іх напрацаваны досвед, моцная ўлада і багата выбітных, харызматычных лідараў. Многія з іх тут, зараз. Лідары, якія б маглі перамагчы дыктатуру, калі б толькі наважыліся на гэта. Калі б яны зразумелі, што барацьба за нашу свабоду – гэта змаганне і за іх свабоду таксама. Гэтую прамову пачулі дзясяткі кіраўнікоў розных дзяржаваў свету, таму што гэта вельмі высокі прадстаўнічы саміт. Міністр замежных справаў Літвы Габрыэліс Ландсбергіс падаў у адстаўку ў сувязі з сітуацыяй вакол перавозак прадукцыі Беларусь-Калію па літоўскай чыгунцы. Нягледзячы на пачатак дзеяння амерыканскіх санкцыяў супраць беларускага канцэрну, гэта адбылося 8 снежня, Літва не можа спыніць перавозак, бо атрымала аплату па кантрактах да студзеня. Літоўская прэм'ерка зараз разглядае заяўку аб адстаўцы. Працягнем абмяркоўваць тэму з Кірылам Атаманчыкам, грамадскім дзеячам, блогерам, даследчыкам, што жыве ў Вільні. Добры вечар, спадар Кірыл. Добрый вечер, паважаныя гледачы. Вось, ведаеце, я стараюся пазбягаць гэтага слова скандал, але як гэта бачыцца ў Літве? Вось, калі бачу публічныя заявы літоўскіх палітыкаў і градус вось гэтага напружання ў апісанні гэтай тэматыкі, калі яны выказваюцца пра немагчымасць дапасавацца да гэтых санкцыяў Злучаных Штатаў і спыніць перавозкі Беларусь-Калію, прадукцыі Беларусь-Калію праз Літву, мне здаецца, што ў Літве разгараецца скандал. Ну, так, вы маеце рацыю, у пэўным сэнсе гэта, безумоўна, скандал. І гэты скандал, калі ён закранае чыноўнікаў такога ранга, то сапраўды ён не можа прайсці незаўважна. Але як у Літве гэта ўспрымаюць? Вось вы назіраеце за тым знутры гэты канфлікт. Што адбываецца? Да чаго ён можа таксама прывесці? Вось бачым, што падаў у адстаўку міністр замежных справаў, таксама, калі не памыляюся, міністр транспарту таксама падаў у адстаўку. Чакаюць зараз, ці будзе прынятая яна, ці не будзе. Вашы нейкія прагнозы на гэтую сітуацыю?
Добра, дякую за пытанне. Так, сапраўды у Літве санкцыі кантралюе і узгадняе МЗС. Літва, як вы в прынцыпе слушна падкрэслілі, яна не можа ігнараваць санкцыі з ЗША, бо з'яўляецца непасрэдным саюзнікам ЗША ў рэгіёне. Это будзе выглядаць вельмі дзіўна, калі саюзнікі не маюць агульнай пазіцыі. Так і атрымліваецца, што профільныя міністры, гэта спадар Ландсбергіс, а таксама міністр транспарту, зараз пад вагнём крытыкі. І як вы слушна заўважылі, што спадар Ландсбергіс ужо сапраўды падаў у адстаўку. В прынцыпе, пытанне адстаўкі гэта такое выключна, давайте будзем шчырымі, палітычнае пытанне. Калі прэм'ер тут падпіша іх адстаўку, то па сутнасці яна возьме, даруйце, не падпіша іх адстаўку, а яна мае права гэта зрабіць, то па сутнасці яна возьме частку адказнасці на сябе, а значыць, і падзеліць гэтую адказнасць з імі. Не ведаю, па аналогіі з дзецьмі, якія, напрыклад, нашкодзілі і пабеглі да матулі, каб тая вырашыла ці пашкадаваць іх, ці даць рамня. Дык вось на наступным тыдні вырашыцца, ці, у прынцыпе, атрымаюць яны рамня, альбо будуць пашкадаваныя. У любым разе, гэта адаб'ецца, як і ў першага, і так і ў другога, гэта адаб'ецца, у пэўным сэнсе на палітычнай рэпутацыі, і ім зараз трэба проста выбіраць, якое, скажем так, якое дзеянне для іх будзе, в прынцыпе, з палітычнай кропкі пункту гледжання найбольш адэкватным для іх непасрэдна. А што з прадукцыяй Беларускалію? Бо гэты палітычны канфлікт, скандал унутры ураду, разбіральніцтвы, хто адстаўкі і так далей, гэта адна сцежка, другая сцежка. Што будзе з прадукцыяй Беларускалію? Удасца гэта спыніць, ці яны не змогуць спыніць? Я чуў, што міністр транспарту нават хоча ўвесці літоўскія персанальныя санкцыі супраць Беларусі, так, каб проста нейкую юрыдычную падставу мець для спынення гэтага. Глядзіце, зноў жа, это таксама вельмі добрае і цікавае пытанне, таму што, па сутнасці, у іх было 4 месяцы на тое, каб падрыхтавацца да таго, што гэтыя санкцыі будуць. То бок, гэта ні для кого не быў сакрэтам. І больш за тое, далі пэўны тэрмін і вядомы тэрмін для таго, каб падрыхтавацца. А тое, што профільныя ведомствы яны не падрыхтаваліся, гэта ўжо іншая справа. Што будзе? Зноў жа такі, давайте разглядаць гэта у некаторых момантах. Першы момант бізнесовы. З пункту гледжання бізнеса, сапраўды нічога не парушана. Будзем шчырымі, ад гэтых санкцый можна сысці. Можна сысці і не плаціць, калі мы глядзім на гэта толькі з выключна бізнесовай пазіцыі. Калі мы глядзім, а санкцыі, зножкі, гэта пытанне не столькі бізнесу, колькі палітыкі. І таму, калі мы глядзім на гэтую сітуацыю праз палітыку, то натуральна, як я ўжо сказаў на пачатку, саюзнік, в прынцыпе, не можа палітычна сысці ад такой, скажем так, палітычнай заявы, скажем так, ад такога палітычнага кроку, каб быць разам з тымі, з кім яны з'яўляюцца саюзнікам. То бок санкцыі, мой прогноз, сітуацыя будзе максімальна зацягвацца, каб паглядзець, што з гэтага у палітычным сэнсе будзе. То бок, я думаю, што да лютага, напэўна, нам не трэба чакаць нейкіх такіх моцных крокаў, але у залежнасці ад таго, ці будуць прынятыя адстаўкі, ці не будуць, і хто прыйдзе, калі будуць прынятыя адстаўкі, хто прыйдзе на іх месца, і якой будзе пазіцыі і прэм'ера, і прэзідэнта, і ўвогуле кіруючай палітычнай эліты Літвы,
прынцыпе ад гэтага будзе вельмі шмат залежыць, пакуль, на жаль, ёсць какафонія меркаванняў як за, так і супраць, і я такога 100% прогнозу на то, что санкции будут дзейнічаць, я не поставіў. Як у прынцыпе ёсць верагоднасць того, что под палітычным ціскам сапраўды гэтыя санкцыі будуць уведзены. То бок тут пакуль што цяжка сказаць, трэба дачакацца наступнага тыдня. Але давайте зараз паслухаем яшчэ заяву одну. Гэта літоўскі палітолог Віцис Юрконіс, ён таксама пракаментаваў адстаўку міністра замежных справаў Літвы. Паслухаем, працягнем нашу размову. Габриэлюс Ландсбергис проявил такую позицию, потому что чувствует политическую ответственность и видит, что надо еще раз мобилизировать так внутри, так снаружи, то есть партнеров, коалиции, политиков, что это серьезно. Это не должно быть только в плане декларации, резолюции, очередной конференции, но это вопрос национальной безопасности, это вопрос не только репутационный. Ну вось прэзідэнт Гітанас Наўседа, прэзідэнт Літвы і самыя міністры транспарту і ўласна замежных справаў кажа, што краіне нанесеная вялікая рэпутацыйная шкода. Прэзідэнт таксама кажа, што каштоўнасці яны важнейшыя за бізнес. Між тым, чуем у Літве таксама шмат галасоў пра тое, што нічога юрыдычна не парушана, хаця б кіраўнік вось гэтай экспартнай кампаніі, якая ў Літве займаецца перавалкай у порце калійных угнаенняў, ён кажа, ёсць ліцэнзія амерыканская, яна да кастрычніка 2022 года, усё як бы з юрыдычнага боку шыта-крыта, таму не ведаем, да чаго вы тут спрабуеце прычапіцца. Але з другога боку Літва займае вельмі такую пазіцыю, я б сказаў, маральна важную, бо яны кажуць, што мы хочам, мы як бы за дэмакратычную Беларусь, мы падтрымліваем дэмакратычныя памкненні беларускага народу, хочуць далучыцца да гэтых санкцыяў. Адначасова Літва змагаецца зараз з Кітаем таксама. Гэта, каб ведалі нашы гледачы, Літва недавно прызнала Тайвань, за што Кітай накладае свае гандлёвыя абмежаванні на Літву. Маленькая Літва змагаецца з двума краінамі на некалькіх фронтах, прабачце. Ці па сілах увогуле Літве сёння ў гэтай сітуацыі, яшчэ і пры гандлёвай вайне з Кітаем, змагацца яшчэ з Беларуссю? Давайте сапраўды крышачку падзяляць, так, узровень залежнасці Літвы ад Кітая, так, і узровень залежнасці ад Беларусі і ад Беларусі і Расіі, то бок гэта ў прынцыпе адны з такіх самых вялікіх гандлёвых партнёраў. Калі адказваць на ваше пытанне, ці зможа Літва супрацьстаяць у такой палітыцы двух фронтоў? Чаму не? У прынцыпе, Літва, давайте зноў ж таки разумець, што Літва гэта не проста маленькая краіна на Балтыйскім моры, так? Літва гэта чалец Еўрапейскага Саюза, гэта чалец НАТО. То бок ёсць пэўныя рычагі ўздзеяння у тым сэнсе, што Літва са сваімі, скажем так, палітычнымі момантамі яна як бы не застанецца адна, бо ёсць падтрымка. Зноў жа такі, павяртаючыся да пытання беларускага пытання і таго, што дэкларуецца як... У нас 10 секунд, спадар Кірыл, калі можна, падсумуйце сваю ідэю. Моя думка такая, што з Літвой ўсё будзе добра. Пытанне адказнасці – гэта вельмі важнае пытанне, і сапраўды палітыкі мусяць несці адказнасць за свае словы, і гэта тое, чаго бракуе у палітыкі Еўрапейскага Саюза, ў прынцыпе, зараз, і таму... Дзякую вам вялікі, спадар, прабачце, што абрываю вас. Дзякую вам вялікі, Кірыл Атаманчык, грамадскі дзеяч, даследчык, таксама блогер, быў з Літвы з намі на сувязі.
Шмат сёння навінаў з Вільні, дарэчы, і гучныя заяўкі пра адстаўкі, уручэнне прэміі праваабаронцаў. І вось яшчэ адна навіна. Дабрачынны аўкцыён за нашу і вашу свабоду ў дапамогу беларускім палітвязням адбыўся ў літоўскай сталіцы. Гэта была ініцыятыва літоўскіх творцаў, і яе падтрымаў Саюз мастакоў Літвы. 53 аўтары выставілі 70 твораў, 33 працы прадаліся. Прыбытак склаў 12 000 еўраў, 8 з іх будуць накіраваныя на падтрыманне палітвязняў, беларускіх палітвязняў. Лоты не рэалізаваныя падчас гэтай імпрэзы выставяць на інтэрнэт-аўкцыён. Пасля гэтага матэрыялу не пераключайцеся, бо наперадзе аб'ектыў з падсумаваннем вынікаў дня, дзе вы, між іншага, пачуеце эксклюзіўны запіс голас супрацоўніка КДБ, які ў траўні кіраваў пасадкай самалёта РНР з Раманам Пратасевічам на борце. Я на гэтым з вамі развітваюся. Да сустрэчы ў новых эфірах. Мы за Беларусь, мы любим Беларусь. Это самое малое, что можно сделать. Аукцион проходит очень хорошо, очень живо, много покупают картин. Біятланістка Ганна Сола, сапраўдная лідарка зборнай Беларусі, застаючыся адзінаю з усёй нацыянальнай каманды, якую ні куратар віду КДБ, ні Міністэрства спорту так і не прымусілі падпісацца за фактычна падтрыманне гвалту і беззаконня ў краіне. Сёння 25-гадовая нарадзінка Шуміліна, што на Віцебшчыне ў трэці раз у сезоне ўзнялася на п'едэстал Кубка свету, цяпер ужо выгуляўшы спрынтарскую гонку на трэцім этапе Кубка планеты ў аўстрыйскім Гохфільцене. І гэта першае золата ў кар'еры біятланісткі. Шчыра віншуем сапраўдную беларуску. І так распачынаем аб'ектыў у студыі Александра Пуціла. Добрый вечар. Сёння ў праграме. Тэма Беларусі гучыць на сусветных пляцоўках. Наш дом захоплены. Пакуль мы не вернем яго, мы не спынімся. Транзит Беларусь-Калію праз Літву можа стаць прычынаю адстаўкі літоўскіх міністраў. К нам поступила информация про то, что литовские железные дороги взяли на себя инициативу, чтобы искать альтернатив. Как дальше делать, чтобы даже после 8 декабря в Литву поступали платежи Беларусь-Калия за перевозку удобрений через территорию Литвы. Дзень народзінаў Белсату. Мы 14 гадоў з вами. Пакуль ёсць мы, тыя, хто хоча працаваць надалей на карысць свабоднай і дэмакратычнай Беларусі, нашай радзімы, то будзе існаваць і сам тэлеканал Белсат. Лукашенко – дыктатар, які выкарыстоўвае мігрантаў у ганебнай гульні. Менавіта гэтак назваў самаагалошанага кіраўніка Беларусі новы канцлер Нямецчыны Оляф Шольц. Жорсткая рыторыка ў адносінах да афіцыйнага Менску зрэшты адной Нямецчыны не абмяжоўваецца. Тэма Беларусі, падаграваная імігранцкім крызісам на беларуска-польскай мяжы і несупыннымі рэпрэсіямі ў самой краіне, у матэрыяле Валера Руселіка. У часе сустрэчы міністраў замежных справаў Польшчы і Нямецчыны, што адбылася сёння ў Варшаве, адным з важных пунктаў пытання еўрапейскай бяспекі ўзгадвалася і Беларусь. Гаворка пра міграцыйны крызіс, штучна створаны рэжымам Лукашэнкі на мяжы з еўразвязам. Dziś omówiliśmy sytuację na granicy polsko-białoruskiej.
Сёння мы абмеркавалі сітуацыю на польска-беларускай мяжы. Польшча выконвае свае абавязкі, што вынікаюць з ролі дзяржавы, якая ахоўвае вонкавую мяжу шэнгенскай зоны, а таксама абшар адказнасці НАТО. Варшава і Берлін дамовіліся падтрымаць добраахвотнае вяртанне мігрантаў на іхную радзіму, а таксама, зважаючы на халоднае надвор'е, забяспечыць гуманітарную дапамогу мігрантам па абодва бакі польска-беларускай мяжы. Пры гэтым новая кіраўніца нямецкай дыпламатыі Анналена Бербак, вядомая жорсткай крытыкай на адрес Лукашэнкі, згадала і пра еўрапейскі бізун для афіцыйнага Менску. Мы выказваем поўную салідарнасць з Польшчай і краінамі Балтыі ў справе шантажу Лукашэнкі. Неадкладныя санкцыі дэманструюць першыя поспехі. І стратэгія Лукашэнкі ў шантажы мігрантамі не працуе. На найвышэйшым палітычным узроўні неаднаразова прагучала тэма Беларусі сёння і ў часе саміту за дэмакратыю, арганізаванага прэзідэнтам ЗША Джо Байденам, у якім ад імя нашай краіны ў онлайн-рэжыме выступіла Святлана Ціхановская. Беларусы не могуць сказаць, што мы зрабілі ўсё, што змаглі, і пайсці дадому. Мы не можам пайсці дадому. Наш дом захоплены. Пакуль мы не вернем яго, мы не спынімся. Спадарства, падтрыманне дэмакратыі, падтрыманне беларусаў – гэта працэс, а не дзеянне аднаго моманту. Міжнародная супольнасць нашмат мацнейшая, чым яна думае. І яшчэ адна рэмарка адносна ўзроўню беларускай тэмы ў міжнароднай павестцы. Напярэдадні прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда запрасіў Святлану Ціхановскую разам праслухаць онлайн-выступ Джо Байдена. Таксама ўвечары кіраўнік Польшчы сустрэўся ў сваёй рэзідэнцыі з прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў і беларускай дыяспары. Валер Руселек, Белсад. Габрыэлюс Ландсбергіс, міністр замежных справаў Літвы, напісаў заяву аб адстаўцы з-за транзіту калійных угнаенняў з Беларусь-Калію праз тэрыторыю краіны, які працягваецца, нягледзячы на амерыканскія санкцыі. Прэм'ер-міністр Літвы прыме рашэнне па гэтым пытанні на наступным тыдні. Больш падрабязна Ніка Несцярэнка. У Літве адразу два міністры. Міністр транспарту і камунікацый і міністр замежных спраў заявілі аб гатоўнасці пайсці ў адстаўку з-за рэпутацыйнай шкоды Літве. Прычынай стала сітуацыя з амерыканскімі санкцыямі ў адносінах да прадпрыемства «Беларусь-Калій». Яны пачалі дзеяць 8 снежня, аднак літоўская чыгунка працягвае транспартаваць беларускія ўгнаенні, бо перавозка ўжо аплачана. Справа ў тым, што літоўскія банкі працуюць у доларавай сістэме, і калі яны будуць абслугоўваць кампаніі, якія знаходзяцца пад санкцыямі ЗША, то праблемы могуць узнікнуць ужо ў іх саміх. К нам поступила информация про то, что литовские железные дороги взяли на себя инициативу, чтобы искать альтернатив. Как дальше делать, чтобы даже после 8 декабря в Литву поступали платежи Беларусь-Калия за перевозку удобрений через территорию Литвы. У рукі журналістаў трапіла перапіска паміж літоўскімі чыгункамі і аператарамі плацежных сістэмаў. Прадстаўнік чыгунак шукаў магчымасць абслугоўвання плацяжоў беларускага боку. Перапіска адбывалася ў кастрычніку і лістападзе. Гэта супярэчыць заявам міністра транспарту, які запэўніваў, што пасля пачатку дзеяння санкцый транзіт угнаенняў будзе спынены. Журналісты сумняваюцца, што міністр не ведаў аб гэтай ініцыятыве. Сёння ва ўрада няма магчымасці скасаваць дамову, якая ляжыць на яго стале. Ці будзе гэта? Я хачу ў гэта верыць. Нам неабходна юрыдычнае рашэнне дзяржаўных інстытутаў для таго, каб мы маглі спыніць дамову, бо інакш мы павінны выконваць міжнародныя абавязацельствы, і гэта пытанне знаходзіцца ў руках дзяржавы. Па словах Бартушкі, структура дзяржаўнай казны, з якой ён кансультаваўся, пацвердзіла, што з юрыдычнага пункту гледжання дзеянні прадпрыемства правільныя. Мы должны признать, что во всех странах, и не только в Литве или Польше, есть куча юристов, адвокатов, консультантов, которые помогают компаниям из авторитарных режимов обходить санкции. Они перерегистрируют юрлица на других счетах. То есть есть куча деятелей внутри Европы, которыми деньги не пахнут. Віцес Юрконіс адзначае, што пытанне невыканання санкцый тычыцца не толькі Літвы. Паводле яго слоў, у многіх еўрапейскіх краінах ёсць прыклады абыходу абмежаванняў або прамога іх ігнаравання. У якасці самага яскравага прыкладу ён прыводзіць нарвежскую кампанію «Яра», якая, нягледзячы на падтрымку дэмакратычных каштоўнасцяў і грамадскіх правоў, працягвае супрацоўнічаць з Беларусь-Каліем. Это не должно быть только в плане декларации, резолюции, очередной конференции, но это вопрос
национальной безопасности, это вопрос не только репутационный, это вопрос, как я и говорил, намного шире, как мы в будущем будем работать, жить в соседстве авторитарных стран. Ці была гэта бюрократычная памылка або юрыдычная шчыліна для абыходу санкцый, трэба будзе высветліць літоўскаму ўраду. Пакуль жа Ландсбергіс прызнае, што сітуацыя вельмі складаная з юрыдычнага гледзяшча. А міністр транспарту Марус Скуадзіс звярнуўся да ўрадавай камісіі з просьбай ацаніць дзейную дамову паміж літоўскімі чыгункамі і беларускаліем на прадмет адпаведнасці нацыянальным інтарэсам Літвы. Прэм'ер-міністр Літвы Ігрыда Сіманіта заявіла, што не бачыць магчымасці працягу гэтага транзіту. Я крыху шкадую аб тым, што гэтыя санкцыі, на жаль, носяць чыста тэарэтычны характар. Мы можам размахваць нядзейнай зброяй, колькі захочам. Пасля таго, як выліўся скандал, міністр транспарту і камунікацыі Літвы прапанаваў увесці нацыянальныя санкцыі супраць транзіту калійных угнаенняў з Беларусі праз тэрыторыю краіны. Ніка Несцярэнка, Белсат. Посадку самолета Ryanair у Менску 23 траўня 2021 года каардынаваў супрацоўнік беларускага КДБ. Сёння афіцыйны прадстаўнік польскіх спецслужбаў Станіслаў Жарын апублікаваў частку аўдыёзапісу з дыспетчарскай вежы нацыянальнага аэрапорту Менск. Неназваны сілавік кантраляваў перамовы авіядыспетчара Олега Галегава з камандзірам самолета. Он говорит код сообщения желтый или красный. По нашей силе красный, пускай красный. Code is red. Паводле польскіх спецслужбаў былі прынятыя меры, каб размовы з рэйсам не маглі пачуць у іншых самалётах. Пры гэтым неназваны супрацоўнік праз тэлефон размаўляў з чалавекам, якога называў Андрэем Анатольевічам. Самалёт Ryanair змяніў курс за 2 хвіліны да выхаду з паветранай прасторы Беларусі, і пасля гэтага прадстаўнік спецслужбаў пайшоў з залі кантролю палётаў. Старшыні БНФ Рыгору Кастусёву чарговы раз працягнулі тэрмін утрымання пад вартай яшчэ на 2 месяцы. Цяпер праз абвастрэнне шэрагу хваробаў палітык знаходзіцца ў рэспубліканскай турэмнай больніцы СІЗА. І для іншых палітзняволеных Надзеі і Владзіміра Калачэй таксама ёсць праблемы лідараў гурта «Індурат». Пракурор запрасіў 2 гады калоніі. У Сусветны дзень правоў чалавека рэжым Лукашэнкі не спыняе рэпрэсіі. Антон Каменскі. Былы каардынатар ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай з Наваполацку Яўген Вільскі гуляе па Вільні, не баючыся, што будзе затрыманы. Сюды ён прыехаў сакавіку, хаваючыся ад пераследу на радзіме. Напярэдадні выбараў ён апынуўся за кратамі, дзе пабачыў катаванні супраць затрыманых на паслявыбарчых акцыях пратэсту. Просто люди стояли ночами в тех местах, где раньше держали собак, было 3 огородки, их туда запихивали, и всю ночь люди стояли, не могли ни присесть, ни пристать. Малейшее там какое-то возмущение вызывало избиение. Мы смотрели из камер, тем, кому больше повезло. Мы считали, что нам повезло, мы находились в камерах в тепле. А тех, кто находился на улицах, их просто избивали. У 1987 годзе БССР ратыфікавала канвенцыю супраць катаванняў. Аднак катаванні супраць апанента ўлады ў сучаснай Беларусі звычайная практыка. А 73 гады таму Беларусь была сярод тых, хто рыхтаваў праект дэкларацыі правоў чалавека. Менавіта беларускі бок прапанаваў замацаваць прынцып роўнасці ўсіх перад законам. Міжнародная дэкларацыя правоў чалавека, яна прынятая для кожнага чалавека гэтай планеты. І я хочу, каб менавіта ў гэты дзень яшчэ раз нагадаць усяму чалавецтву: памятайце свае правы. Вам ніхто гэтыя правы ў рукі не дасць. За правы трэба змагацца. Сёння беларусы вымушаныя бараніць тых, хто яшчэ нядаўна бараніў правы іншых. У Вільні адбылася акцыя падтрымання зняволеных праваабаронцаў вясны. 7 праваабаронцаў вясны зараз за кратамі. І, напрыклад, Марфа Равкова была затрымана ў верасні 2020 года, то яна ўжо амаль 15 месяцаў за кратамі, яшчэ не было суда. Апошнім былі затрыманы нашы калегі Владзімір Валенцін і Алесь Беляцкі у ліпені, ўжо амаль 5 месяцаў яны ў СІЗА. Я хочу, каб яны ведалі, што на дадзены момант, што сёння іх барацьба за правы чалавека працягваецца нават цяпер, што ўсё не дарэмна. Рэжым амаль цалкам знішчыў праваабарончай арганізацыі, аднак ён не здолее знішчыць праваабарончую дзейнасць, упэўнены Андрэй Стрыжак. Сёння тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта
канешне, спроба разбурыць інстытуцыянальныя арганізацыі, якія на прафесійным узроўні займаюцца абаронай правоў чалавека, але вось гэты стыхійны нізавы праваабарончы актывізм вынішыць абсалютна немагчыма. Усіх не перасадзіш. Сёння ў нашай краіне не да закону. Таму за кратамі разам з праваабаронцамі 909 палітычных зняволеных. Агульную сітуацыю з правамі чалавека праваабаронцы характарызуюць як прававы калапс. Сённяшняя сітуацыя, якую я апісаў, гэта суцэльны, абсалютна татальны локдаун правоў чалавека ў Беларусі, таму што беларуская ўлада вырашыла адысці ад усіх сваіх дамоўленасцяў, якія ў ёй ёсць, з усім цывілізаваным сусветам. І пытанне ў тым, што цывілізаваны сусвет таксама бачыць, што гэта проста зрыў з ланцугу, і беларуская ўлада ўжо не вернецца на тыя пазіцыі, якія былі зафіксаваны ў свой час. Бараніць свае правы ў Беларусі сёння амаль немагчыма. Аднак праваабаронцы раяць фіксаваць усе парушэнні. Яўген Вільскі, які ў Вільні удзельнічае ва ўсіх акцыях салідарнасці, перакананы. Рана ці позна факты парушэнняў правоў чалавека атрымаюць спраўныя ацэнкі, а датычныя да парушэнняў і катаванняў абавязкова панясуць пакаранне. Антон Каменскі, Белсат. Сёння ў Вільні абвесцілі пераможцаў журналісцкага конкурсу «Вольнае слово». За працу ў гэты вельмі складаны і адначасова вялікі для беларускай журналістыкі перыяд 4 працаўнікоў нашага тэлеканалу былі адзначаныя адмысловымі ўзнагародамі. Першае месца ў інфармацыйным жанры атрымала палітзняволеная Кацярына Андрэева за рэпартаж з рукамі за спінай. Станіслав Івашкевіч першае месца ў аналітыцы і мастацкай публіцыстыцы за матэрыялы прызнання інсайдераў праз фальсіфікацыю выбараў. І мне яшчэ пашанцавала. Другое месца ў расследаваннях Вольга Ратмірова за матэрыял «Хто зарабляе на будаўніцтве лякарняў». Трэцяе месца ў мастацкай публіцыстыцы атрымала Ганна Галёта за нараз «Як Ніна Багінская тлумачыць паводзіны сілавікоў». Это один из самых сильных конкурсов за все время существования «Вольного слова». И уровень представленных работ был такой высокий, что членам жюри было крайне сложно оценивать и выставлять оценки. По силе подачи, по степени верификации, по информационности и так далее, тексты соответствуют самым высоким журналистским стандартам. Сёння Белсату 14. Гэты год быў цяжкім для беларускай грамадзянскай супольнасці і для незалежнай журналістыкі. А Белсат рэжым спачатку прызнаў экстрэмісцкім каналам у ліпені, а пазней у лістападзе і экстрэмісцкім фармаваннем. Як працавалася нам у гэтым годзе? Ірына Дарфійчук. Мы ваш голос. 14-й год стаў для Белсату хіба найскладанейшым за ўсю гісторыю каналу. Жалезнадорожны суд Гомля прызнаў сайт і сацыяльныя сеткі Белсату гэтаксама экстрэмісткімі. Нашага прадстаўніка не запрасілі на судовае паседжанне. А літаральна праз 3 месяцы ўпершыню ў свеце тэлеканал прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. І гэта быў наш канал. Двойчы экстрэмісты. Раней нашы матэрыялы прызналі экстрэмісцкімі. Цяпер усе інтэрнэт-рэсурсы Белсату прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Гэта азначае, што ўсіх карыстальнікаў, чытачоў акрэсліваюць як фармацыю. Шчыра кажучы, гэта прымушае задумацца. Калі ўлады лічаць, што людзі так з намі звязаныя, то гэта вельмі вялікі камплімент, што мы складаем фармаванне. І стваральнікам і ўдзельнікам фармаванняў, прызнаных экстрэмісцкімі, пагражае зняволенне. І з боку ўладаў гэта далёка не адзіная спроба націснуць на гледачоў ды герояў матэрыялаў Белсату. Яны выклікалі іх у суды і прымушалі сведчыць супраць нас. Супрацоўнікі КДБ і міліцыі прыязджалі на прыватныя дзяржаўныя прадпрыемствы, дзе казалі, што не трэба даваць інтэрв'ю Белсату. Сёння супрацоўнічаць з Белсатам проста небяспечна, але людзі дзеляцца сваёй інфармацыяй і фотаздымкамі, за што ім вялікі дзякуй. Але найбольшы ціск зазнаюць самыя журналісты Белсату. Шмат хто з нашых калегаў прайшоў праз неаднаразовыя ператрусы і арышты, а многія мусілі з'ехаць у іншыя краіны, каб не апынуцца за кратамі. Самым складаным стаў мой вымушаны ад'езд, да якога я не рыхтавалася і якога не чакала, і выязджаць з краіны я не збіралася. Але ў мяне так склалася сітуацыя, што было ўсяго некалькі гадзінаў на прыняцце гэтага рашэння, і, хутчэй за ўсё, гэта рашэнне стала адным з самых складаных у маім жыцці, таму што ў выніку раздзялілася мая сям'я. 4 нашых калегаў цяпер застаюцца за кратамі толькі за тое, што прафесійна выконвалі сваю працу. Гэта Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова, Уладзімір Мацкевіч і Ірына Слаўнікава. Настроение у Даши хорошее.
Она не изменила свою позицию, она уверена в том, что она делала, и в том, что она делает и думает, как она, поэтому всегда была за то, чтобы показывать людям правду и не врать. Нягледзячы на рэпрэсіі рэжыму, чытачы і гледачы застаюцца з Белсатам, віншуюць нас з нарадзінамі і дзякуюць за працу. Веру, што 15 гадоў са дня заснавання будзем святкаваць усе разам у Беларусі, у вольнай Беларусі. У вольнай Беларусі Белсат будзе першай сапраўднай беларускай тэлекампаніяй, якая будзе мець найвышэйшы крэдыт даверу. А мы, пакуль маем гледачоў, і далей будзем даваць праўдзівую інфармацыю ўсімі даступнымі нам спосабамі. Пакуль ёсць мы, тыя, хто хоча працаваць надалей на карысць свабоднай і дэмакратычнай Беларусі, нашай радзімы, то будзе існаваць і сам тэлеканал Белсат. Нашая праца цяпер як ніколі патрэбная беларусам. А гледачам хочацца пазычыць, каб і далей заставаліся з Белсатам. Ірына Дарафейчук, Белсат. У эфіры Белсат. Мы працуем далей. Белсат показывае людзям факты, якія хавае ўлада, дае слова пакрыўджаным. Штодня мы кажам аб грамадзянскіх правах, аб законнасці і дэмакратыі. Беларускі рэжым зруйнаваў нашыя студыі ў Менску, пачаў кідаць нашых журналістаў у турмы і пазбавіў нас магчымасці здымаць на вуліцах Беларусі, запісаўшы ў лік экстрэмістаў. Але хто ёсць хто, паказваюць рэальныя справы і нашая журналістка Юлія Цяльпук. Ужо больш за год беларус Мікалай Еўтушэнка жыве ў Польшчы. З нядаўняга часу працуе ў друкарні і вучыцца па адукацыйнай праграме Каліноўскага. За плячыма ўспаміны, выбары, пратэст, затрыманне, ізалятары, потым інтэрв'ю пра гэта і яшчэ большыя праблемы з сілавікамі. Мікалай з'ехаў у Польшчу ў дэпрэсіўным стане. Як на злосць, нагадала пра сябе і цяжкая хвароба. Когда случилась вот такая ситуация, что у меня случилось обострение и нашлись люди, которые хотят помочь, то для моих родителей это стало очень еще больше приятный момент. Пра лёс Мікалая напісалі ў праекце «Белсат у жыве». Спадарня Люцына, беларуска, аднадумца і ўрач убачыла артыкул і вырашыла дапамагчы. Я почувствовала, что просто это мой долг, я не могу иначе. Это минимум, что я могу вообще в этой ситуации сделать. Я написала сообщение на Белсат и сразу получила ответ, что со мной сконтактируются. Гаворка не толькі пра лячэнне хваробы, уратавала псіхалагічная падтрымка. І гэта толькі адна з гісторыяў, у якіх Белсат дапамагае. Беларус беларусу праграма, якую стваралі дзеля падтрымання ўсіх землякоў. У выніку праект служыць сем'ям пацярпелых за палітычныя погляды. Нягледзячы на тое, што ўлетку ў камандзе давялося ўцякаць ад арыштаў, праграмы выходзілі без прабелаў у графіку. Нашыя героі напрыканцы гісторыі сваёй загадвалі нейкую сваю мару альбо жаданне, агучвалі іх. І ўжо да нас звярталіся нашыя гледачы і пасля рэалізоўвалі гэтую мару альбо жаданне. Адныя звяртаюцца за дапамогай, іншыя, каб дапамагчы героям. Грошы на харчы, на вазок ці на падарожжа ў цёплую краіну. Дапамога прыходзіла ў той жа дзень, праз тыдзень ці праз месяц. Мяне вельмі ўражвае, што самі героі, якія атрымалі пэўную падтрымку ад нашай праграмы, ад нашых гледачоў, ад сваіх аднадумцаў, яны потым дапамагаюць наступным. І гэта атрымліваецца такі ланцужок дабра беларускага ў сусвеце. Салідарнасць ананімна праяўляюць беларусы ўнутры краіны і больш адкрыта ў дыяспары. Раніца ў такіх людзей пачынаецца з прагляду навінаў, а таксама інфармавання незалежных медыяў праз чат-боты. Я почему вообще слежу за деятельностью Белсата, потому что для нас это свет в окно, это возможность узнать первые правдивые новости о том, что происходит сейчас в Беларуси. На Белсат часам спасылаюцца нават чыноўнікі. По инициативе ОАО «Нативита» о переносе тендера по 4 позициям с декабря. Пускай вернет все то, что написал Белсат. И подаст на них в суд при необходимости. Дзякуючы расследаванню журналісткі Вольгі Ратміравай, Міністэрства аховы здароўя адсудзіла $8 мільёнаў у фармацэўтычнай кампаніі «Нативита». Журналістка сёння атрымала за матэрыял прэмію, але не ад міністра, а ад Беларускай асацыяцыі журналістаў, якая цяпер таксама працуе за мяжой. Юлія Цяльпук, Белсат.
Дзякую вам вялікі, што нягледзячы ні на што застаецеся з намі. Далей у эфіры праграмы з Дмітра Міцкевіча без акрэдытацыі, а ў аб'ектыве на гэты час усё. Да пабачэння.